Паважаныя сябры! Сёння мы пачытаем вам казачку «Лагодны воўк». Калі кажуць людзі: «Галодны як воўк», мабыць, успамінаюць таго шэрага небараку, што ў цёмнай пушчы жыве. Пад кашлатай елкай стаіць яго пахілая хатка, а над дзвярамі шыльда прыбіта: «Воўк». І дабаўлена дробненька: «Галодны». І гэта чыстая праўда, скажу я вам. Бо насуперак сваёй звярынай натуры мае воўк жаласлівае сэрца. Іншыя яго браты на дзічыну палююць, а гэты грыбоў, ягад назбірае, зёлак насушыць, чай заварыць, п'е. Але для ваўка такая ежа нетрывалая. Улетку яшчэ туды-сюды лес корміць, а як прыйдзе зіма, хоць ваўком вый. І вые, на месяц гледзячы доўгімі зімовымі начамі. Перапрашае суседзяў за непакой, тлумачыць, што песні голад глушаць. Адну зіму, другую трывалі суседзі, а пасля папікаць сталі шэрага. Ды што ты такі за воўк? Раз галодны, павінен быць злосным. А злосны ідзі ды ўпалюй каго. І не цягні свае галодныя скаргі, галовы баляць іх слухаць. І такім аблогам на ваўка пайшлі, што няма яму, беднаму, куды дзецца. Думаў, думаў воўк, патыліцу доўга чухаў. І праўда, нікчэмны я, нікуды не варты. Браты мае шэрыя ядуць сыта, кожухі штогод спраўляюць новыя, песні спяваюць вясёлыя, а я. І неяк бліжэй да вясны адважыўся, пайшоў здабычу шукаць. Галодны, як ніколі, усе свае прыпасы падабраў. Халодны, быў у кажусе дзюрка на дзюрцы. А на дварэ сцюдзёна, дарма што вясна на парозе, мароз цісне, не здаецца. На досвітку выйшаў воўк на ўзлесак, а там хатка, снегавой шапкай прыкрытая, марознымі фіранкамі шыбы завешаныя. Стаіць, дым з коміну пускае, топіцца. Дзверы ў хатцы рыпнулі, выйшла бабка. Спраўляцца ў хляўчук пайшла. А на ваўка так смачна патыхнула цяплом ды водарам варанай капусты. Небарака ледзь не самлеў за агароджай стаіўшыся. Так яго ў хату пацягнула знайсці. Але дзе ж там паткнешся да людзей? Як ні круці, адна ваўку дарога — схапіць якую худобу, раз ужо наважыўся. Счакаў, пакуль гаспадыня ў хату вернецца, і хуценька ў хляўчук. Пашчасціла ваўку двойчы. Сабака не брахаў, бо з гаспадаром раненька на кірмаш выправіўся. І ў загоне адразу ля ўвахода баранчык стаяў, беленькі, ладненькі, з вачыма, як поўня. А мой ты харошы, мой слаўненькі, хадзі да мяне хутчэй. І так ладна закінуў баранчыка на спіну, нібы ўсё жыццё толькі тое і рабіў, што па хлявах рабаваў. Дабег да сваёй хаты, як на крылах ляцеў. І давай завіхацца, баранчык у стойла ў куту лазіць, яселькі, да стажка на палянцы збегаў, сена прынёс. Еш, малеча. А што сам на баранчыка зубы збіраўся вастрыць, ужо і не помніць. Баранчык паеў і давай па хаце тупаць, падбрыкваць. Воўк цымбалы дастаў, ды як ударыць па струнах. Такое пачалося, што воўк і на голад забыўся. Цешыцца з баранчыка, на душы ружы цвітуць. А тым часам дзед вярнуўся з кірмашу. У хаце гора, баба бядуе, што баранчыка не ўпільнавала. І дзіўна абаім, што такі адчайны воўк трапіўся. У хлеў залез. Ну, канешне ж, па слядах на снезе яго пазналі. Тут ужо дзед стрэльбу са сцяны зняў, сабаку свіснуў: «Пашлі злодзея шукаць». Па следзе хутка да хаткі дайшлі. Дзед стрэльбу наставіў, да акна крадзецца, а ў хатцы баранчык скача, воўк у ладкі пляскае, баранчыка хваліць, і разумны, і штукар, і артыст. А што было далей, паважаныя сябры, вы даведаецеся ў наступны раз. Дзякуй за ўвагу.